Што не так са здароўем Лукашэнкі і стылем яго малодшага сына? Якія сумныя падрабязнасці сталі вядомыя пра Віктара Бабарыку і іншых палітвязняў, а таксама за што фанату Лукашэнкі пагражае вялікі тэрмін у калоніі? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Сёння Лукашенко працягвае свае раз'езды. Раніцай ён яшчэ быў у Манголіі, і вось што звярнула на сябе ўвагу. Па-першае, цікава, што Лукашенко прыцягнуў з сабою малодшага сына Мікалая. Вось ён з каменным тварам назірае за выступам артыстаў. Дарэчы, паглядзіце на адзенне Колі і яго бацькі. Калі ўсе беларускія чыноўнікі з прэс-у-касцюмах, то гэтыя двое не. А Коля дык і ўвогуле ў нейкім спартыўным прыкідзе. Таксама цікава, што такая за маечка ў Мікалая. Падобна, што на ёй лагатып ці то службы бяспекі Лукашэнкі, ці то нейкага сілавога ведамства. Акрамя таго, увагу на сябе звяртае трэмар Лукашэнкі старэйшага. У яго ўжо амаль пастаянна заўважна трасецца галава. Не факт, што гэта прыкмета нейкай хваробы, але ж відавочная прыкмета таго, што старасць штука няўмольная. У Манголіі Лукашэнку таксама далі пастраляць з лука, праўда, ці патрапіў ён кудысьці, не паказалі. Пасля ўсяго гэтага адбыўся традыцыйны абмен прэзентамі. Лукашенко падарыў мангольскаму прэзідэнту 2 трактары, а сам атрымаў 2 коней з мянушкамі «Мір» і «Хуткі». Затым пасадка на самалёт і нечаканае прызямленне ў расійскім Іркуцку. Збіццё, бальніца і КДБшнікі ў цывільным. З'явіліся новыя падрабязнасці таго, што адбываецца за кратамі з Віктарам Бабарыкам, Ігарам Лосікам і Андрэем Пачобутам. І гэтыя падрабязнасці зусім не радасныя. Былы вязень наваполацкай калоніі расказаў Радыё Свабода, у якіх умовах трымаюць вядомых палітычных зняволеных. Па яго словах, зусім нядаўна у красавіку у Віктара Бабарыкі зноў здарыліся праблемы са здароўем, але што канкрэтна невядома. Суразмоўца Свабоды паведаміў, што былому банкіру было вельмі кепска, і яго нават забралі ў цывільны шпіталь. Бабарыку вывезлі пад канвоем у гарадскую бальніцу, там аказалі першую дапамогу і вярнулі назад у калонію, у памяшканне камернага тыпу. Тут нагадаем, што год таму зноў жа у красавіку Бабарыку ўжо трапляў у бальніцу, і зноў жа дакладны дыягназ ці іншыя падрабязнасці таксама трымаліся ў сакрэце. Але суразмоўца журналістаў кажа, што ў выпадку гадавой даўніны Бабарыка быў моцна збіты, маўляў, сляды збіцця бачылі іншыя вязні. Таксама мужчына кажа, што Бабарыку пастаянна трымаюць у адзіночнай камеры. Ён вельмі змяніўся знешне і вельмі моцна схуднеў. Таксама вельмі няпроста за кратамі прыходзіцца і блогеру Ігару Лосіку. Адміністрацыя калоніі убачыла яго слабое месца, а гэта сувязь з роднымі, і выкарыстоўвае гэта для здзекаў з вязня. На словах яму дазволілі перапіску з жонкай Дар'яй, якая таксама палітзняволеная і адбывае 2 гады ў жаночай калоніі, але ж на справе ніякіх лістоў Ігару не перадавалі. Пакуль Ігар і Дар'я знаходзяцца за кратамі, іх дачку гадуюць бабуля з дзядулем, і гэтая сітуацыя таксама вельмі цісне на хлопца. Акрамя ўсяго гэтага, да яго не пускаюць адваката. Сядзіць Лосік таксама ў памяшканні камернага тыпу, пераважна ў адзіночнай камеры. Часам да яго падсаджваюць актывістаў, то бок вязняў, якія супрацоўнічаюць з адміністрацыяй і спрабуюць разгаварыць зняволеных. Ігара не змяшчаюць у агульнае памяшканне з іншымі зняволенымі. Яго намінальна выпускаюць з ПКТ, але пасля выкарыстоўваюць звыклую здзеклівую схему. Адміністрацыя калоніі загадвае хлопцу чысціць прыбіральні, але ён не можа на гэта пагадзіцца, бо тады аўтаматычна атрымае нізкі статус сярод іншых вязняў. Таму Лосік вымушаны адмаўляцца, і за гэта яго караюць чарговым тэрмінам у ПКТ. Суразмоўца Свабоды сцвярджае, што ў калонію да Ігара Лосіка прыязджалі КДБшнікі ў цывільным і прымушалі яго запісаць прызнанне віны. У памяшканні камернага тыпу знаходзіцца і журналіст Андрэй Пачобут. Ён трымаецца добра, але мае вялікія праблемы са здароўем праз праблемы з сэрцам. І з Пачобутам, і з Бабарыкам іншым вязням кантактаваць забаронена. За дапамогу ці размовы з імі адміністрацыя пагражае карцарам. У выніку большасць вязняў калоніі баіцца нават з імі павітацца. Вельмі незвычайная і загадкавая гісторыя. Камуніст і актывіст БРСМ зусім нядаўна дапамагаў сілавікам лавіць удзельнікаў пратэстаў, а цяпер яму самому пагражае турма за здраду дзяржаве. Гаворка тут ідзе пра Уладзіміра Цюхая, персанажа, мякка кажучы, адыёзнага. Першую сумнеўную славу ён атрымаў яшчэ ў 2008 годзе. На той момант ён быў сакратаром мінскай камуністычнай партыі і супрацоўнікам БРСМ. Падчас аднаго з палітычных судоў Цюхай прыдумаў
прыдумаў схему, якую лукашэнкаўцы пасля шырока ўзялі на ўзбраенне. Каб сваякі і сябры абвінавачанага не маглі трапіць на працэс, Цюхай нагнаў на суд студэнтаў і цалкам забіў імі судовую залю. Затым ён працягваў круціцца недзе пры ўладзе. Быў і дэлегатам ва ўсебеларускім народным сходзе і ўваходзіў у выбарчую камісію на прэзідэнцкіх выбарах 10-го года. Увесь час Цюхай працягваў усхваляць Лукашэнку і паліваць брудам яго апанентаў, але ў 13-м годзе сам трапіў у гучны скандал. Тады жодзінскія актывісты сцвярджалі, што злавілі Цюхая на жыўца. З ім вялі перапіску ў інтэрнэце ад імя 15гадовага хлопца, які запрасіў функцыянера БРСМ на гарачую ноч. Пры сустрэчы у Цюхая нібыта знайшлі інтымную змазку і прэзерватывы, але ж сам ён гэта адмаўляў і ніякай адказнасці ў выніку не панёс, бо хлопчыка ўсё ж не існавала, але розгалас падняўся. Пасля Цюхай на нейкі час знік з радараў. Вядома, што ён заняўся бізнесам, стварэннем сайтаў і праграмаў для дзяржорганаў, але і сваю грамадскую працу ён не пакінуў. Напрыклад, ён кіраваў саветам грамадскага пункту аховы правапарадку, то бок славутымі дружыннікамі, і ўдзельнічаў у дзейнасці мясцовых органаў самакіравання. У 20-м годзе Цюхай увогуле сам дапамагаў міліцыі патруляваць вуліцы. Ён жаліўся тэлеканалу АНТ, што не можа выйсці сям'ёй на вуліцу ў нядзелю, таму, маўляў, ён і яшчэ 9 яго прыяцеляў уступілі ў дружыны, каб адсочваць ці не праходзіць недзе несанкцыянаванае мерапрыемства. Пасля ён час ад часу выступаў на розных дыялогавых пляцоўках і праўладных мерапрыемствах, і апошнія звесткі пра такую яго актыўнасць датуюцца 22-м годам, а пасля цішыня. І як цяпер высветлілася, цішыня вельмі злавесная. Невядома, калі Цюхая затрымалі, але цяпер ён знаходзіцца за кратамі па вельмі сур'ёзным артыкуле. 21 чэрвеня яго пачнуць судзіць у закрытым рэжыме. Абвінавачваюць былога функцыянера БРСМ і кампартыі па 2 частках артыкула здрада дзяржаве, а таксама цытата «у прымусе асобы да ўдзелу ў злачыннай дзейнасці з прымяненнем гвалту альбо знішчэннем маёмасці». Прасцей кажучы, ён пагрозамі прымусіў кагосьці пайсці на злачынства. Ці ёсць у гэтай справе палітычны складнік, пакуль незразумела, але ж пакаранне аматару Лукашэнкі цяпер свеціць вельмі жорсткае. Агулам Уладзіміру Цюхая пагражае да 25 гадоў калоніі. Брудныя сакрэты галоўнага універсітэта Беларусі. Кіберпартызаны апублікавалі сваё расследаванне пра беларускі дзяржаўны універсітэт. І вось якія сумныя падрабязнасці сталі вядомыя. Кіберпартызаны кажуць, што атрымалі доступ да аўдыёзапісаў на адным з камп'ютараў ва ўнутранай сетцы БДУ. На адным з запісаў рэктар універсітэта Андрэй Кароль кажа, што пад палітычную чыстку ва ўніверсітэце трапілі не менш за 500 работнікаў. Акрамя супрацоўнікаў рэпрэсіям падвергліся і студэнты. Праз палітыку былі адлічаныя 140 навучэнцаў. Таксама паводле звестак хакераў рэктар Кароль асабіста даносіў знаёмаму міліцыянту на сваіх студэнтаў. Ён наўпрост пісаў сілавіку, дзе і як праходзяць моладзевыя акцыі. Прычым у чыстках замазаны не толькі кіраўнік. Агулам да іх спрычыніліся аж 32 супрацоўнікі універсітэта. Па словах кіберпартызанаў, БДУ увогуле знаходзіцца на асобым кантролі ўладаў. І галоўная прычына простая. Там вучыцца сын і ўнук Аляксандра Лукашэнкі. Коля, як вядома, студэнт біялагічнага факультэта, дзе вучыцца па сумеснай праграме з Кітаем, а ў інстытуце бізнеса БДУ атрымлівае адукацыю сын Віктара Лукашэнкі, названы ў гонар дзеда, таксама Аляксандрам. Гэты юнак вывучае ў БДУ бізнес-менеджмент. Што ж тычыцца звычайных студэнтаў, то будуць яны вучыцца ў БДУ ці не, вырашаюць сюрпрыз сілавікі. У расследаванні гаворыцца, што са спецслужбаў, органаў улады і сілавых структур у БДУ адкрыта паступаюць загады, якія тычацца канкрэтных студэнтаў. Напрыклад, адзін з іх, па дадзеных кіберпартызанаў, быў з Губазік, ад намесніка начальніка ўпраўлення Дмітрыя Ковача. Сілавік даслаў ва ўніверсітэт ліст, дзе ўказвае імя і прозвішча хлопца, які паступае на журфак. Губазікавец адкрыта піша: юнак прымаў удзел у пратэстах, таму трэба не дапусціць яго паступлення ў БДУ. Прычым паводле кіберпартызанаў палітычныя рэпрэсіі ў БДУ працягваюцца і дагэтуль. З атрыманых імі запісаў вынікае, што за супрацоўнікамі універсітэта сочаць у садсетках, а ў 24-м годзе ад КДБ паступіла патрабаванне звольніць як мінімум 2 супрацоўнікаў універсітэта па палітычных матывах.
Нейкі кіпіш адбываецца на беларускіх межах. Па інфармацыі Байпол, у войску Лукашэнкі пачаўся варушняк. Апошнім часам падраздзяленні сіл спецыяльных аперацый знаходзіліся каля мяжы з Еўропай на тэрыторыі Ашмянскага і Смаргонскага раёнаў Гродзенскай вобласці. Цяпер жа іх сталі перакідваць да украінскай мяжы. Навошта гэта робіцца, неясна, але ў якасці адной з версій гучыць такая. Беларускіх сілавікоў напалохалі навіны, што украінцам дазволілі біць па ваенных аб'ектах ворага за межамі Украіны. Вось яны і рыхтуюцца да найгоршага. Кранальная гісторыя са сталіцы нашай краіны. У Мінску знялі відэа, як проста падчас руху з машыны на дарогу выкідваюць малое кацяня. Жывёлка змагла ўстаць на лапы і ледзь не трапіла пад аўтамабіль, які праязджаў следам, але яго кіроўца здолеў затармазіць. Праўда, гісторыя скончылася добра. Кацяня выратаваў нейкі добры чалавек. Падобна, што гэта і быў аўтар таго самага відэа. Бяда адбылася ў Зэльвінскім раёне. Там хуткасны цягнік насмерць біў 90-гадовую жанчыну, якая ішла па чыгуначных шляхах. На тым участку мясцовасці быў моцны туман, і машыністы ўбачылі жанчыну надта позна. Яны прынялі ўсе неабходныя меры, спрабавалі экстрана затармазіць цягнік, аднак сутыкнення пазбегнуць не ўдалося, і ў выніку жанчына памерла на месцы. Яшчэ адна трагедыя адбылася пад Маладзечнам. Там пенсіянерка вывешвала бялізну і загінула. Аказалася, што жанчына вывешвала адпрасаванае адзенне на металічныя дроты, побач з якімі быў электрычны провад. За шмат гадоў изаляцыя таго провада знасілася, і калі ён выпадкова дакрануўся да тых дротаў, здарылася бяда. 8 смерцяў за 2 дні. За першыя летнія выхадныя патанулі 8 чалавек, прычым 6 з іх у Віцебскай вобласці. Большасць загінулых гэта дарослыя мужчыны ва ўзросце ад 30 да 75 гадоў, але сярод загінулых ёсць і навучэнка медыцынскага каледжа, якая разам са сваімі сябрамі прыехала на бераг заходняй Двіны, каб сустрэць першы летні світанак. Кампанія прыхапіла з сабой алкаголь, які адыграў сваю фатальную ролю. У выніку дзяўчына патанула, ратуючы сваю сяброўку. Што рабіць, калі вам вельмі хочацца шыкоўнае вяселле, але грошай на яго няма? Мінская пара прыдумала незвычайнае рашэнне. Маладзёны кінулі заклік у соцсетках і папрасілі падпісчыкаў скінуцца хаця б па $1. Эксперымент толькі пачаўся, але вынік ужо прыўзашоў усе чаканні. За першыя 2 дні пара атрымала $110 і прапанову бясплатна паздымаць ім вяселле, сэканоміўшы такім чынам амаль $1000. Да самого вяселля яшчэ 2 месяцы, так што будзем сачыць і пасля раскажам, чым скончылася гэтая незвычайная гісторыя. Небяспечны госць з Паўднёвай Амерыкі пасяліўся ў Беларусі. У беларускім вадаёме упершыню вылавілі незвычайную рыбу. Гэта сонечны акунь, экзатычны для Беларусі прышэлец, які калісьці жыў толькі ў Паўднёвай Амерыцы, але цяпер пачаў з'яўляцца і ў Еўропе. Выглядае сімпатычна, але ж гэта інвазіўны від, які пагражае мясцовым рыбам. Такія акуні вельмі хутка размнажаюцца, знішчаюць ікру іншых і такім чынам паціху выцясняюць мясцовыя віды. Цяпер упершыню сонечны акунь быў вылаўлены ў Беларусі ў возеры Дзятлаўскага раёна. Вось такія навіны аўторка. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ніву, глядите нашу Ніву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.